трактоўкі арнаменту. Так сталася, што ў нас захаваліся назвы сімвалаў, але не захавалася разуменне, што з гэтымі сімваламі рабіць і як іх трактаваць. Асобны элемент гэта не літара, Нельга скласці алфавіт, паводле якога можна запісаць нейкае паведамленне. Пры гэтым вельмі важны кантэкст і размяшэнне элементаў арнамента адзін адносна аднаго. На жаль, тэма семантыкі арнаменту стала полем для вялікай колькасці прафанацы, Прыдумак на падставе традыцыйнага арнамента, навукова- неагрунтаваных тлумачэнняў, іх значэння. і такім чынам, на жаль, гэта было шырока растстаражавана у нашым грамадстве нават у свядомасці сучаснага чалавека. Тэрмін вышыванка. Тэрмін вышыванка нельга прыміяць для аўтэнтычных кашульці і сучасных кашуль, якія зроблены згодна традыцыйнымі канонамі пачынаючы з 2014 года набіраў папулярнасць вышымайкавы рух дзякуючы якому была прыцягнута ўвага да нашага традыцыйным арнаменту нават была уведзена мода калі футболка з надрукаваным малюнкам успрымалася як маркер нацыянальнасці усведомамленне сябе як беларуса а гэты самы арнамент быў сімвалам нацыянальной ідэнтыфікацыі сучаснага беларуса наступны этап гэта папулярызацыя традыцыйнага адзення а ознамленне народа сапраўднымі канонамі строю і перамену свядомасці ўражання беларускім народным строі як аб нецікавым, аднастайным, бедным, прымітыўным і бедным з мастацкага погляду. Чалавек апранутаў традыцыйны строй і раскрывае сваю прыгажой самым неверагодным чынам. І пра гэта насамрэч не мае сэнса асабліва казаць, а мае сэнс толькі паспрабваць гэта знутры, Таму што кантраст вобраза чалавека ў строі сучасным са звычайным настолькі вялікі, што ну, словамі гэта не апісваецца. Прапорцыі ў беларускім традыцыйным строі. Прапорцыі самі па сабе гэта ўзаемныя суадносіны памераў рэчыа прыкачарня, даўжыня, таўшшыя, аб'ём і са составных частак адзення паміж сабою і дэталямі. Якія былі асноўныя прынцыпы прапорцыі ў беларускім народным касцюме. У жанчын талі заўсёды знаходзілася на месцы. Адзіным выключэннем быў хіба, што саяна магілёўшчыны, у якія талія завушалі. У мужын пая завязвалі ніжэй ліні італій пад жыватон. Аб’ёмныя часткі касцюмы, напрыклад ніз рукавоў, грудзі, калі гарсета няма. Прыляалі такія часткі як манжэты, горла, гарсеттек, калі ён быў, верх корпуса. Фартухі былі карацейшыя за спадніцу, а верхняе дзенне было таксама карацей за спадніцу. Галаны ўбор уравнаважываў аб’ём спадніцы, а паяс ствараў так званую дадатковую вертыкаль. Пры гэтым розніца ў даўжэнні канцоў мусіла быць невялікай. Эвалюцыя касцюма. Комплексы традыцыйнага адзення розных рэгіёнаў значна адрозніваліся адзін ад аднаго насілі кароткае доўгае адзенне. Кроой змяняўся ад прастога, які складаўся з набора прамакутных дэталяў да больш складанага. У трацыйным касцюме беларусаў захаваліся архаічныя формы кроя. То бок кашулету некападобнага крою, ранняй гістарычнай эпохі складалася удвая тканіна без печшавога шва. А з цягам часу гэта старажытнай крой паступова трансфармуецца і ускладняецца да класічнага нашага паліковага крою, а пазней да кашулі на ездцы і галалечкі. Іншыя дзіні таксама спачатку шылася з прамакутных кавалкаў тканін, а падкраныя рэшы з'явіліся толькі ў 19 стагоддзі. 19 пачатку X стагоддзя ў сувязі з разцём прамысловасці у сялянском побыте сталі з'яўляцца куплёныя тканіны і адзенне, пашытыя з іх по гарадскому узору. Кууплёныя галныя уборы і абутак. Змянілася не толькі якасць тканіны, але іе расфарбока. То бок у каляровай гаме традыцынага беларускага адзення заўсёды пераважаў белы колер. Белае палатно, кашулі, фартууха,портаў, белоее сукно. А з афарбаваных даматканных каляровых тканін выраблялі звычайно толькі спадніцы і без рукаўкі тады кашулі звычайна былі белага колеру колеру натуральнага палатна і менавіта гэтая асаблівасць адрознівала беларускія жаночы касцюм ад рукага напрыклад у якім кофты шылі з куплёнага кумачу альбо фарбаваных тканін хатняга вырабу і при гэтым мы начаста шыліся з такой же самойй тканіны што і спадніца але з цягам часу з'явіліся каляровыя цёмныя і крамныя тканіны такие як аркаль, штапель, сукно. І менавіта зменні ўкроя і матэрыялі найбольш адбіваюцца на адзенні моладзі, а ў касцюме старэйшага пакалення доўга захховаюць архаічныя рысы. Народны і нацыянальны касцюм. Часта народны строй і нацыянальны строй гэта синонімы, але для некаторых краін Норвегія гэта асобныя комплексы адзення, якія называліся бунт, бюнт, бунада приклад народны строй гэта этнаграфічна-даставерны касцюм, арыгінльны ці дакладны якасны на вадзел. А ў сваю чаргу нацыянальны строй гэта афіцыйна зацверджаны комплекс адзення, які уяўляе сабой нешта сярэдняе па Норвегіі. Напрыклад для жанчын гэта абавязковай чорнасць ці, -ці сіні ліф. У большасці краін, у тым ліку у Беларусі існуе толькі народны касцюм, Афіцыйна зацверджанага нацыянальногоніма, ёсць музейныя экспанаты. Якаснай рэканструкцыі і вялізная колькасць стылізацыі удалых і не вельмі. Стылізацыя. Узроўні рэканструкцыі стылізацыі народнага касцюма адрозніваецца па наступным параметрам. Гэта знешні выгляд, памеры, матэрыялы, шыльнасць нітак, тобоках колькасць на квадратны сантыметр пляцення, тэхналогія вырабу, ручныя машынныя швы, Фарбаванне, а таксама прымяение гэтай рэчы. Паводле гэтых прынцыпаў выдзяляюць копію, рэпліку і рэканструкцыю, што ёсць якасна адноўленае па выяве адзення. Стылізацыя, напрыклад, фальклорны сцэнічны касцюм, які адпавядае законам сцэны і ўспрыняць сцэнічнага вобраза. Напрыклад, ён мае большыя дэталі. лаканічнае вырашэнне дэкоры пры захаванні агульнага традыцыйнага стыля. Аутэнтычных прыкладаў на падставе якіх ён ствараўся таксама існуе дызайнерская тэкстыльная распрацоўка. Гэта выраб, які быў натхнён беларускім традыцыйным касцюмам. Лепшыя прыклады адаптацыі былі створаны ў скандынавіі. Існуе тры прынцыпы менавіта шведскага дызана, які прымяняецца ў касцюме, цацках, інтэр'еры, мэблі і побытавых рэшаў. Гэта традыцыйны матэрыял, традыцыйны дызайн і традыцыйныя тэхналогіі згодна з гэтымі крытэямі можна ацаніць, ці зроблены строй, альбо асобны яго элементы в адпаведнасці традыцыі, альбо яны з'яўляецца ў той ці іншай меры стылізаванымі. Як выбраць свой строй? Калі чалавек пачынае выбіраць сабе народны строй для пашыва, ён можа сутыкнуцца з шэрагам складанасцю. Ці той увогуле не ведаць, дзе ўзяць інфармацыю, ці ўжо, пачаўшы даследаваць пытанне, захлынуцца вялікай колькасцю інфармацыі, у якой вельмі складана разабрацца, асабліва новичком спецыялізаваныя кнігі альбомы, навуковыя артыкулы, экспазіцыі музею, фотаздымкі з этнаграфічных экспедыцый ці ўласных архіваў. Значная частка крыніс па народнаму адзенню прадстаўлена старымі фотаздымкамі. І навішку бывае вельмі складана разабрацца, на што менавіта трэба звяртаць увагу і якія асаблівасці касцюмы тут адлюстраваны. Плюс чорнабелыя фотаздымкі амаль не даюць нам інфармацыі пра каларыстыку касцюма выборы беларускага народнага строя чалавек мусіць задаць сабе пытанне. Наколькі дакладны строй я хачу мець і тут магчыма два падыхода. Першы гэта абраць пэўны рэён у тыхціных межах напрыклад панямоня ці канкрэтна-наваградскі строй і ўлічваць асаблівасці касцюма характэрна менавіта для яго Састаўныя часткі прапорцыю у касцюме, Характар аздаблення ўзоры вышаўкі, матэрыялы. І другі варыя гэта пашыць зборны беларускі касцюм, які скампанаваны з розных элементаў розных рэгіёнаў, альбо проста пачыць, што падабаецца з, з улікам асноўных асаблівасцяю беларускага касцюма. У цэлым. Гэта кроі, матэрыялы, аздабленне наяўнасць неабходнага мінімума элементаў. Абодва гэтыя падыходы маюць права на жыццё, бо ніхто не можа прымусіць чалавека рабіць выключныя этнаграфічныя рэчы. Але. На прада так часта атрымоўваецца, што калі чалавек не проста шыябрана, а яшчэ шыя паралельна вывучае беларускі касцюм, падрабязна, то у яго з'яўляецца смак да народнага адзення. Выпрацоўваецца густ. І па выніку чалавеку проста прыстае падабацца тое, на чым я стокі працуе. Ёсць яшчэ адзін важны момант. Calі чалавек хоча пашыць менавіты беларускі касцюм, то спачатку лепей рабіць копі рэшаў ціх асобных элементаў. Бо так лепей даследуецца сама беларуская тэкстыльная традыцыя, а з цягам часу ўжо прыходзяць больш глыбокія веды і разуменне магчымасці творчасці на паставе этнаграфічнай інфармацыі. І такім чынам, у нас атрымоўваецца працягжую традыцыі. Ка жанчыны адной вёскі падглядзелі ўзоры адна ў другой, але па выніку ўсёроў атрымоўваліся розныя касцюмы с так сказать розныя в вариантты аднаго і таго ж локальнаального строя калі чалавек абірае пашлі зборный комплект то часто дастаткова просто пераглядзець інфармацыю і абраць тыя рэчы что падабаюцца рэчы по па асобку пэўныя элементы альбо для себя значыць что э, даспадоба пэўны вариант аздаблення кроюць нешта іншае і увасабіць гэта на практыцы але пры гэтым папяэддні варта все ж продумаць каб асобныя элементы случаліся паміж собой эсттына А калі хочацца пашыць рэгіянальны строй, то тут таксама існуе два падыхода. Першы гэта кроўны, паводле якога абіраецца рэгіён з якухародам сам чалавека альбо яго продкі. І тады амаль стосотковая верагоднасць таго, што такі строй сядзе як родны, бо ён ёсць родны. А ён падкрэсіць яго знешнюю прагажоросці праявіць унутраню. А калі бацькі паходзяць з розных частак Беларусі, то найбольш выразна на чалавеку будзе глядзецца строй той часткі радні, на якую падобны сам чалавек. Д другі падыход гэта эстэтычны. Калі проста падабаецца састрой пэўнага рэгіёна, ці характар здаблення, віды і колькасць вышаўкі, яе размяшэння, круядзенне нейкія іншыя лакальныя асаблівасці. Калі складана выбраць паміж двя гэтымі варыянтамі, а трэба сідаць зашытво, калі чалавек шые сам. Лепш за ўсё пачаць з больш лёгкага строю і з дакладна меншай колькасцю вышыаўкі. Гэта асабліва важна, калі чалавек не займаецца рукодзелем на рэгулярнай аснове і не ўпэўнены сва ўсеедлівасці, тым, што хопіць сіл і нерваў скончыць пачата. У такім выпадку у вас хутка з'явіцца камплеты, які можна аппрааць на святы ці выкарыстоўваць для сваіх мэтаў. А калі ваша швейная праца пашла добра, то можна спакойна брацца за больш складаны праект і не хваляваться апцыйтноце ёсць яшчэ адзін хітрык. чыста белыя кашулі і фортухі існавалі па ўсёй беларусі. І можна хутка пашыць сабе простую кашулю без вышаўкі, два фортууха, напрыклад, под кароткую даўгую спадніцу і ствараць сабе на іх базе новыя строі, апранайшыву з каргінальй гарсеты, спадніцы, паясы, галныя уборы. Гэта добры врэн для тых, хто любіць шыць, а не вышываць. Альбо для тых хто не маеш шмат часу на пашы, альбо мае дрэнны зрок, Ка чалавек абіраешы строй мясцовасці сваіх продкаў, то яго крынісы не абмяжоўваецца выключна кнігамі, музеямі, старымі фотаздымкамі. Мож прывесці мінні- экспедыцыю ў родныя мясціны. Разпытаць старэйшых, як апраналіся, пашукаць старыя фотаздымкі, запытацца, ці захавалася старое адзенне і цірушнікі. І пры гэтым звяртацца можна не толькі да шчлена ў сям'і, але адну вяскоўцу. Калі ўсё атрымаецца, то строй будзе зусім вузкалакальным. Ён будзе адлюстроўваць асаблівасці адзення адной адзе ці адзе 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 некалькіх суседніх вёсак, а ад чалавек такім чынам можа сцвярджаць, што апрануты менавіта ў такі строй, які насілі яго продкі. Што б хацелася сказаць напрыканцы. Не боцеся зрабіць першы крок да уласнага строя. Певш пашніце з кашулю. Гэта не так складана к вам падаецца. А вынік будзе вас натхняць і цешы сэрца.